Пам-пам-пам. Видик. Прывітанне сябры, вы на канале Відзік, за мікрафонам Віталій Ляхновіч, вы глядзіце новы выпуск тэхнавукі. Напрыканцы мінулага года SpaceX страціла гістарычны паскаральнік B-1058, першую ступень ракеты Falcon 9. Яна выканала неверагодныя 19 палётаў і штораз паспяхова вярталася на зямлю. Вяртанне з апошняга палёту таксама было паспяховым. Бустер прызямліўся на аўтаматычнай баржы ў Атлантычным акіяне. Але праз моцны шторм падчас вяртання на бераг першая ступень кульнулася, развалілася і большая яе частка затанула ў акіяне. Нават касмічны паскаральнік хоча адпачыць на моры, і хоць B-1058 абраў радыкальны спосаб унікнуць працы, але ж хто я такі, каб яго асуджаць. Ніжняя траціна паскаральніка з 9 рухавікамі засталася на платформе. SpaceX мае намер вывучыць іх, каб даведацца пра ўплыў 19 палётаў на гэты агрэгат. Выказваюцца здагадкі, што ўратаваная частка бустера можа быць прыдатнай для музейнай экспазіцыі, як значны артефакт у гісторыі касмічных палётаў. Справа ў тым, што апроч сваёй рэкорднай колькасці палётаў, гэты паскаральнік у траўні 2020 года запусціў да міжнароднай касмічнай станцыі двух астранаўтаў НАСА, Дага Хёрлі і Боба Бенкена. Гэта быў першы арбітальны касмічны палёт з экіпажам, запушчаны ЗША пасля апошняй місіі касмічнага шатла. А таксама першае лётнае выпрабаванне касмічнага карабля SpaceX Dragon 2. І таксама першая прыватная місія, што даставіла людзей на МКС. Карацей, невымольны акіян амаль што знішчыў важны для гісторыі і фанатаў космасу артефакт. Ніколі яму гэта не выбачым, у нашым спісе самых крутых акіянаў Атлантычны апускаецца на апошняе месца. Тым часам касмічную кампанію 2024 года SpaceX адкрывае з новым відам спадарожніка Starlink. 2 студзеня ракета Falcon 9 запусціла новую кубку з 21 спадарожніка Starlink, сярод якіх былі і першыя 6 спадарожнікаў з магчымасцю Direct to Cell. То бок, яны будуць забяспечваць сотавую перадачу даных для кліентаў T-Mobile і іншых мабільных аператараў у ЗША. SpaceX кажа, што гэтыя спадарожнікі і тысячы іншых дазволяць аператарам мабільнай сеткі па ўсім свеце забяспечыць бесперашкодны глобальны доступ да тэкставых паведамленняў, званкоў і прагляду вэб-сайтаў, дзе б вы не знаходзіліся на сушы, азёрах або ў прыбярэжных водах, без змены абсталявання або софта. Палявыя выпрабаванні новых спадарожнікаў злічы, што вышкай сотавай сувязі ў космасе пачнуцца зусім хутка. Служба абмену тэкставымі паведамленнямі запускаецца ў некалькіх краінах ужо ў гэтым годзе. Голас і даныя будуць дададзены ў 25 годзе, калі больш спадарожнікаў D2C падключаць да сеткі. Ну і на завяршэнні блока навінаў пра SpaceX адзначым, што год толькі пачаўся. Вы глядзіце гэты выпуск тэхнавукі 11 студзеня, а касмічная кампанія Ілона Маска ўжо зладзіла 4 ракетныя запускі са 144 запланаваных на гэты год. У мінулым годзе іх было 98. Каб зразумець, наколькі моцна наперад прасунулася прыватная кампанія ў досведзе запускаў, дастаткова адзначыць, што бліжэйшы канкурэнт, Кітай, у мінулым годзе выканаў 67 арбітальных запускаў. Нямала, але недастаткова, каб быць лідарам індустрыі. Пачым Кітай лідыруе, дык гэта па колькасці небяспечных запускаў, пасля якіх ракета-носьбіт з эпічным выбухам разбіваецца ў населеных раёнах краіны. Так сталася напрыканцы мінулага года пасля запуску новай пары спадарожнікаў для сістэмы пазіцыянавання і навігацыі Бэйду. Пара бакавых паскаральнікаў ад ракеты Long March 3B, якія выкарыстоўваліся для запуску, упалі на зямлю каля населеных пунктаў у рэгіёне Гуансі. Ёсць пашкоджанні жылых будынкаў. Калі немагчыма дагнаць SpaceX па колькасці, дык па відовішчнасці дакладна Кітай наперадзе. Гэта было даволі чакана. Ад самага пачатку існавання праграмы Артеміда было відавочна, што перад амерыканскай НАСА паставілі амбітныя тэрміны для вяртання людзей на месяц. Нагадаю, што згодна з гэтай праграмай першы пілатуемы палёт да месяца, місія Артеміда 2, павінен быў адбыцца ў гэтым 2024 годзе, а ўжо ў наступным людзі зноўку павінны былі пакінуць свае сляды на месяцы ў рамках місіі Артеміда 3. Але рэальнасць уносіць свае карэктыроўкі, і цяпер расклад выглядае наступным чынам.
Не раней за верасень 25 года ў рамках місіі Артеміда-2 на гіганцкай ракете Space Launch System у караблі Арыён да месяца запусцяць 4 астранаўтаў. А не раней за верасень 26 года ў рамках місіі Артеміда-3 упершыню за апошняе паўстагоддзя на месяцы зноўку ненадоўга стане людна. Але гэта не факт. НАСА сцвярджае, што місія Артеміда-4 па дастаўцы людзей на месяцовую касмічную станцыю ў 28 годзе ўсё яшчэ прасоўваецца па плане. Чаму ж дзве бліжэйшыя місіі адкладаюць? Бо экіпаж павінен паляцець у бяспецы. Трэба вырашыць праблему з батарэямі на караблі Арыён, а таксама ёсць дзялка працы над схемамі сістэм навакольнага асяроддзя, у тым ліку з вентыляцыяй паветра. У 22 годзе капсула Арыён ужо здзяйсняла сваё падарожжа на арбіту адзінага спадарожніка Зямлі. Вандроўка заняла менш месяца. У ёй бралі ўдзел толькі манекены і шмат датчыкаў. Агенцтва кажа, што місія без экіпажа дала даныя, якія прывялі да рашэння адкласці наступныя місіі. Праграма Артеміда першапачаткова мела больш працяглы графік з планамі стварыць да 2026 года Ланар Гэтавэй, невялікую касмічную станцыю на арбіце вакол месяца. Астранаўты на месяцовай паверхні не павінны былі з'явіцца да 2028 года, але адміністрацыя Трампа ў свой час значна паскорыла графік, дамагаючыся прызямлення экіпажа ў 24 годзе пад закат меркаванага кіравання Трампа. На тыдні, дарэчы, да месяца ляцеў амерыканскі прыватны касмічны апарат Перегрын. Яго ў дарогу выправіла кампанія Астработик з Пітсбурга. Праз 7 гадзін пасля старту, калі Перегрын ужо адарваўся ад верхняй часткі ракеты Носьбіта і працягваў сваю вандроўку ў адзіноце, стала вядома, што з ім штосьці сталася. Ён не мог зарыентаваць свае сонечныя панэлі так, каб яны глядзелі на сонца. З пасадачнага апарата зафіксавалі ўцечку паліва, а камера на борце даслала выяву дэфармаваных ізаляцыйных слаёў. Уцечка парушыла арыентацыю апарата. Перегрын павінен быў прызямліцца на месяцы 23 лютага і нават калі б ён туды дабраўся, касмічны карабель вагой больш тоны павінен быў бы пераарыентаваць свой рухавік, каб кантраляваць спуск, але паліва для гэтага яму не хопіць. Каманда страціла надзею на гэтае. Цяпер асноўная мэта наблізіць апарат як мага бліжэй да месяца, перш чым ён страціць здольнасць кантраляваць пазіцыю сонечных батарэй і застанецца без сілкавання. Перегрын меў на мэце даставіць навуковае абсталяванне на месяц з розных краін свету, а таксама вёз розныя цапстыркі кшталту фізічнай манеты з рэальнымі віртуальнымі біткоінамі, капсулу са 185 тысячамі паведамленняў ад дзяцей з усяго свету. Таксама там знаходзяцца астанкі некалькіх удзельнікаў серыялу «Стартрек» і ДНК былых прэзідэнтаў ЗША. Можа і добра, што ўсё гэта зараз ляціць кудысьці ў іншую частку космоса. Выстава спажывецкай электронікі CES – гэта час у Лас-Вегасе, калі тэхналагічныя кампаніі ад вялікіх да маленькіх паказваюць свае навейшыя распрацоўкі, незвычайныя прататыпы і ідэі новага пакалення. У гэтым годзе выстава стартавала 9 студзеня, а таму не ўсё, што там прадстаўлена, патрапіць у гэты выпуск тэхнавукі. Але пра частку цікавага зараз абавязкова раскажу. Asus прадэманстравала вялікі партатыўны OLED-манітор, які вы зможаце складваць напалам для зручнай пераноскі. Zen Screen Fold. Гэта паўнавартасны 17-цалёвы экран з раздзяляльнасцю 2560 пікселяў на 1920 пікселяў. Ён можа быць для вас дадатковым працоўным дысплеем пры падключэнні крыніцы сігнала праз парты USB-C і mini-HDMI. Але ж нічога не замінае вам скарыстаць яго і для партатыўнага геймінга, падключыўшы, напрыклад, да манітора Nintendo Switch. У яго яшчэ і ножка спецыяльная ёсць, каб на паўскурчаным можна было паставіць на гарызантальную паверхню. Asus не распавяла, калі і па якім кошце можна чакаць навінку ў продажы. Увогуле, такія экраны-раскладушкі існуюць ужо адносна даўно, але збольшага ў мабільным сегменце. На жаль, для вытворцаў новым масавым трендам яны там не сталі. Таму я не ўпэўнены, што Samsung чакае значны прарыў з дысплеем, які не толькі складваецца ўнутр, але і раскладваецца вонкі. На CES яны паказалі дысплей Flex In and Out. Захапляльна, мабыць, ужо не вельмі. Large Action Model замест Large Language Model. Такая філасофія прылады Rabbit R1 і яе аперацыйнай сістэмы Rabbit OS. Гэта новы дэвайс, які хоча замяніць вашыя смартфоны сваімі дзіўнымі магчымасцямі.
Чарговы асістэнт са штучным інтэлектам. Памятаеце Humane AI Pin? Яго мы ўжо абмяркоўвалі з Рудзі ў адным з відзікаў. Ну вось тут амаль што тое самае, але з тачскрынам на амаль што 3 цалі. Паваротнай камерай і колам пракруткі кнопкай, якую вы націскаеце для навігацыі або размовы з убудаваным памочнікам. Ужо цікавей, чым праектар на грудях. Дэвайс распрацаваны ў супрацоўніцтве з густам хлопцаў і, пэўна, дзяўчат з той самай Teenage Engineering, што робяць вычварэнскі прыгожы аўдыастав. Rabbit OS можа кіраваць вашай музыкай, заказваць таксоўку, купляць прадукты, адпраўляць паведамленні і многае іншае праз адзіны інтэрфейс. Няма шматлікіх праграм і лагінаў, але насамрэч трэба будзе залагініцца праз іх пракладку. Проста запытайце тое, што хочаце і дазвольце прыладзе зрабіць астатняе. Так, прынамсі, яго рэкламуюць стваральнікі. Штучны інтэлект быў навучаны на масіве даных узаемадзеяння людзей з такімі праграмамі, як Spotify і Uber. Карыстальнік новай прылады нібыта і сам зможа навучаць штучны інтэлект нейкім дзеяннем софтам. Выйдзе гэтая штука ў сакавіку, перадзаказы ўжо збіраюць. LG вырашыла, што ўрэшце прыспеў час не прататыпаў, а сапраўднага празрыстага тэлевізара, які можна будзе набыць пазней у гэтым годзе. 77-цалёвы LG Signature OLED T. За празрыстай панелью знаходзіцца кантрасная плёнка, якую націскам кнопкі на пульце можна падняць, каб зрабіць тэлевізар падобным на любы звычайны OLED, або апусціць, калі вы хочаце бачыць, што знаходзіцца за экранам. Відэасігнал і аўдыо паступаюць на тэлевізар праз бесправадны модуль Zero Connect Box. Да яго розныя крыніцы сігналу падлучаюцца праз провод. Гэты бокс можа быць размешчаны на адлегласці да 9 метраў у прамой бачнасці ад самого тэлевізара. Выглядае неяк спрэчна. З аднаго боку, канешне, уражвае, але ж дорага, хутчэй за ўсё пад $10,000, улічваючы прэміяльнасць лінейкі сігнатур. Дзякуючы CES я даведаўся пра стартап SkyTED і існаванне намызніка-глушыцеля для прыватных размоваў па тэлефоне ў людным атачэнні. Гэты дэвайс паглынае гук, не даючы яму выйсці вонкі. Сцвярджаецца, што Маска выкарыстоўвае прарыўную аэракасмічную тэхналогію, што паглынае 80% галасавых вібрацый. Унутры ўбудаваны мікрафон з касцяным правадніком, які здымае гукавыя вібрацыі са скулаў карыстальніка. Больш за тое, маска забяспечвае такую плынь паветра, што дазваляе з лёгкасцю дыхаць. Гэтую маску плануюць выкарыстоўваць для пасажырскіх авіяперавозак, а таксама хочуць прадаваць вайскоўцам ды і геймерам, каб ніхто з суседзяў больш не чуў пра вашае непрабіццё. Намызнік-глушыцель з бесправадным падлучэннем да дэвайсаў плануюць прадаваць за $600. Навукоўцы і відзік разам з імі вітаем новы антыбіётык, які можа забіваць устойлівыя да лекаў бактэрыі. Навукоўцы адкрылі новы клас антыбіётыкаў, які знішчае адну з 3 бактэрый, што лічацца найбольш небяспечнымі для чалавечага здароўя з-за іх вялікай устойлівасці да лекаў. Інфекцыі, устойлівыя да антыбіётыкаў, прадстаўляюць вялікую пагрозу для чалавечага здароўя, асабліва тыя, што выклікаюцца вялікай групай бактэрый, вядомых як грамадмоўныя бактэрыі. Яны абаронены знешнім покрывам з утрыманнем ліпаполіцукрыду. Ні адзін новы антыбіётык для грамадмоўных бактэрый не быў зацверджаны за апошняе паўстагоддзя. Бактэрыі рана ці позна выпрацуюць устойлівасць да любога антыбіётыка. Александр Флемінг, стваральнік пеніцыліну, гэта ўжо ведаў. Каб пазбегнуць разбуральнай эмоцыі аднаго з так званых антыбіётыкаў апошняга шансу, ванкаміцына, мікробам спатрэбілася 60 гадоў. Новыя штамы з'яўляюцца час ад часу і не могуць быць ліквідаваны сучаснымі сродкамі. Каб застацца ў гульні, навукоўцы павінны стварыць новыя лекі з іншым механізмам дзеяння. Вынайдзены антыбіётык зосурабальпін перамагае вельмі ўстойлівыя штамы грамадмоўнай бактэрыі ацинотабактер бауманні, крэп, коротка крэп. Іспыты праводзіліся ў мышэй з пнеўманіяй і сепсісам. Зараз праходзяць выпрабаванні на людзях. Сусветнай арганізацыяй аховы здароўя крэп класіфікуецца як крытычны патаген першага прыярытэту. Разам з 2 іншымі ўстойлівымі да лекаў формамі бактэрый. Крэп з'яўляецца значнай прычынай інфекцый у шпіталях, асабліва ў людзей, якія знаходзяцца на вентыляцыі лёгкіх. Хоць гэта і не агрэсіўны патаген, але ён устойлівы да многіх антыбіётыкаў, што робіць яго лячэнне вельмі складаным. Бактэрыя вельмі спрытна перашкаджае пранікненню антыбіётыкаў праз знешні слой клеткі. Але калі вы думаеце, што ўсё скончана, на сцэне з'яўляецца новы герой з сакрэтнай зброяй. У гэтым выпадку герой мікрабіёлаг, а зброя антыбіётык.
Вынайшла раней невядомы мікрабіёлагам антыбіётык каманда Клаўдіі Зампалоні з інавацыйнага цэнтра Рош у Базелі. Навукоўцы працуюць над новымі антыбіётыкамі як калекцыянеры, якія шукаюць рэдкія манеты. Кожны новы гэта як знайсці залатую манету ў пяску на пляжы. Толькі ў гэтым выпадку замест пляжа лабараторыя, а замест манеты шанец выратаваць чыёсьці жыццё. Навукоўцы даследавалі каля 45 000 калекцый малекулы, якія называюцца звязанымі макрацыклічнымі пептыдамі. Пошукі прывялі да адкрыцця зосурабальпіна, які прадухіляе трапленне з загаданага абарончага ліпаполіцукрыду на вонкавую мембрану бактэрый. Зосурабальпін быў эфектыўны супраць больш чым сотні клінічных узораў, правераных у лабараторыі, і значна знізіў узровень бактэрый у мышэй з пнеўманіяй крэп. Адкрыццё можа дапамагчы ў барацьбе з іншымі небяспечнымі бактэрыямі з ліку грам-адмоўных. Калі адкрыццё будзе падмацавана дыягностыкай, якая дазваляе хутка ідэнтыфікаваць шкодныя бактэрыі ў заражаных людзей, ёсць шанец пераадолець бактэрыяльныя эпідэміі. Выказваю падзяку магнатам на Патрэоне, плістачцы, мова.хаў і Дзмітрыю Судніку. Асабістая падзяка мецэнату Георгію Пугачову. На гэтым пакуль усё. Глядзіце і падтрымлівайце відзік, не забывайцеся на падабайкі, пачуемся зусім хутка.